Польша открывает 2 пункты пропуску на мяжы з Беларусю. Плануецца, што пераходы Баброўнікі, Бераставіца і Кузніца-Брузгі пачнуць працаваць з панядзелка 17 лістапада. Праект адпаведнага распараджэння Міністэрства ўнутраных справаў і адміністрацыі Польшы апублікавалі напярэдадні ўвечары на сайце ўрадавага цэнтру. Паводле дакументу, рух праз пункт пропуску Кузніца-Брузгі будзе адкрыты для пасажырскага транспарту за выключэннем аўтобусаў, а праз пункт пропуску Бераставіца-Баброўнікі для пасажырскага і грузавога транспарту з улікам аўтобусаў. Пры гэтым рух цяжкавікоў праз Баброўнікі будзе дазволены толькі для транспартавых сродкаў, зарэгістраваных у краінах Еўрапейскага звязу і Швейцарыі. Пераход у Кузніцы не працуе з лістапада 2021 года, калі польскую мяжу з боку Беларусі і пры судзейнічанні рэжыму Лукашэнкі атакавала плынь нелегальных мігрантаў. Пераход у Баброўнікаў закрылі ў лютым 2023 года пасля прысуду журналісту Анджэю Пачобуту. Аб гатовасці адкрыць 2 памежныя пункты ў канцы кастрычніка заявіў прэм'ер-міністр Польшы Дональд Туск. У Менску на 2 гады калоніі асудзілі выкладчыка адной са сталічных ВНУ. Як паведамляе Генпракуратура, 37-гадовы мужчына учыніў злачынства, будучы аўтарам Вікіпедыі. Паводле ведомства, выкладчык сярод іншага пісаў пра дзяржаўныя сімвалы, выбары прэзідэнта, рэферэндумы і прававое становішча грамадзянаў. Генпракуратура палічыла артыкулы «Дыскрэдытацыя і Беларусі» і зазначыла, што яны былі напісаныя, цытата, «пад уплывам інфармацыі, атрыманай ад на сённяшні дзень экстрэмісцкіх матэрыялаў». Увесну праваабаронцам стала вядома пра пераслед і знікненне аўтараў беларускай Вікіпедыі. У Менску плануюць дадаткова ўсталяваць 20 тысяч відэакамераў у жылых дамах і на прылеглых тэрыторыях. Гэта ў 10 разоў больш, чым цяпер. Паводле генеральнай дырэктаркі Менскай гарадской жыллёвай гаспадаркі Марыны Тоўсцік, масавы відэакантроль дапаможа лепей утрымліваць жыллёвы фонд і хутка прымаць рашэнні для ліквідацыі недахопаў. Старшыня Менгарвыканкаму Уладзімір Кухараў даручыў завяршыць усе абследаванні ў вызначаныя тэрміны, каб аператыўна перайсці да рэалізацыі праекту. Рэжым працягвае мілітарызацыю беларускіх школьнікаў. У Лёзне пры мясцовым РАУ стварылі так званы вайскова-патрыятычны клуб «Штурм», заўважыла ініцыятыва «Віцебская вясна». У штурмавікі запісалі 13-14гадовых падлеткаў, вучняў 7-8 класаў мясцовай сярэдняй школы імя Марыі Акцябрскай. Стварэнне новага клубу адзначылі 10 лістапада на сцэне Дому культуры пры ўдзеле працаўнікоў МУЗ і праваслаўнага святара. У гэты ж дзень у новаствораныя клубы пры міліцэйскіх структурах уключылі 270 падлеткаў па ўсёй краіне. Уначы Расія здзейсніла чарговую масаваную паветраную атаку па тэрыторыі ўкраіны. Магутны камбінаваны ўдар прыпаў на Кіеў. Атака закранула адразу 9 раёнаў украінскай сталіцы. Загінула прынамсі 4 чалавекі. Пацярпелі каля 3 дзесяткаў сярод іх дзеці. Пашкоджаныя жылыя дамы, больніца і аб'екты энергетыкі. ЗША аб'явілі аб пачатку ваеннай аперацыі «Паўднёвая дзіда», скіраванай супраць наркакартэляў у заходняй паўкулі. Ля берагоў Венесуэлы ўжо размясцілі 8 вайсковых караблёў, атамную падлодку і знішчальнікі F-35. Кіраўнік Венесуэлы Нікалас Мадура заклікаў прэзідэнта ЗША Дональда Трампа да міру і перасцярог амерыканцаў перад, цытата, чарговымі Лівіяй і Афганістанам. Тым часам уплывовы сенатар рэспубліканскай партыі Лінсей Грэм назваў Венесуэлу наркатэрарыстычнай дзяржавай і заявіў, што чым хутчэй Мадура сыдзе, тым лепш для народаў Венесуэлы і ЗША. Не прадказаў уласнай будучыні. Тык-ток экстрасэнса са Жлобіна асудзілі на 5 гадоў калоніі і 100 базавых штрафу. Хлопец падмануў 128 чалавек. 23-гадовы тык-токер пазіцыянаваў сабе магам, які абараняе ад негатыву, здымае псоты і сурокі золата. На гэтым тык-ток экстрасэнсу ўдалося зарабіць 32 тысячы рублёў. Сярод тых, хто плаціў грошы, асобы ад 22 да 61 года. Пераважна жанчыны. На судзе хлопец прызнаў сваю віну і раскаяўся.
Вынеслі рашэнне ў рэзананснай справе з расізмам у беларускім футболе. Нагадаю, скандальны інцыдэнт адбыўся 2 лістапада ў матчы Віцебску і Смаргоні. Тады падчас канфлікту на полі форвард Віцебску Валерій Гарбачык назваў камерунскага абаронцу Смаргоні Крыстыяна Інсаэна, цытата, «чорным шымпанзе». Пазней сам Гарбачык выбачыўся, а трэнер Віцебску Сергей Гуренко спрабаваў выдаць абразу за звычайную праяву эмоцыяў. Аднак кантрольна-дысцыплінарная камісія Беларускай федэрацыі футболу вынесла рашэнне. Гарбачык дыскваліфікаваны на 5 матчаў і аштрафаваны на 2100 рублёў, а з Віцебску знята 3 балы ў чэмпіянаце. За 2 туры да фінішу чэмпіянату гэтае рашэнне можа моцна папсаваць стан Віцебску, які цяпер можа страціць пазіцыю ў вышэйшай лізе. І напрыканцы выдання гісторыя з хэпі-эндам. Медведзяня, візіт якога напярэдадні ў адзін з мікрараёнаў Віцебску стаў шокам, як для гараджанаў, гэтак і для самога юнага драпежніка удалося злавіць. Касалапага пад кантролем эколагаў адпусцілі на волю. Цяпер за лёсам малога будуць назіраць спецыялісты суражскага лясгасу Віцебскага раёну. І на гэтым завяршаем нашае выданне. Больш падрабязная інфармацыйная карціна дня ў вечаровых выпусках аб'ектыву і студыі Белсата о 20-й гадзіне па Менску. Каб падтрымаць нашу працу, пастаўце лайк і пракаментуйце гэтае выданне ў Ютубе. А таксама падпісвайцеся на нашы ютуб-каналы ды сацыяльныя сеткі Белсату. Але дбайце пра сваю лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.